Гісторыя Брэсцкай вобласці цесна звязана з гісторыяй Беларусі. Першапачаткова вобласць называлася Берасцейскай. Да сярэдзіны 12 стагоддзя Берасцейская зямля ўваходзіла ў склад Тураўскага княства. У 1044 годзе ўвайшла ў склад Кіеўскага княства. З 1179 па 1182 знаходзілася пад уладай Польшчы. Затым з 1319 па 1595 землі знаходзіліся ў складзе Вялікага княства Літоўскага. А Вялікае княства Літоўскае было адной з частак федэратыўнай дзяржавы Рэч Паспалітая. У 1413 годзе сфарміравалася Берасцейскае староства. З 1566 ваяводства. Пасля трэцяга падзелу Рэчы Паспалітай заходнія землі сучаснай Беларусі перайшлі да расійскай імперыі. Горад Бярэсце быў перайменаваны ў Брэст-Літоўск і быў утвораны Брэст-Літоўскі павет. Горад называўся Брэст над Бугам, а частка зямель сучаснай Брэсцкай вобласці з 1921 па 1939 гады Брэст-Бужскі павет. Так як Парыжскаму мірнаму дагавору, падпісанаму 18 сакавіка 1921 года паміж Польшчай і Савецкай Расіяй, заходняя Беларусь разам з тэрыторыяй цяперашняй Брэсцкай вобласці перайшла пад уладу Польшчы. У 1939 годзе заходняя Беларусь далучана да СССР, а 4 снежня 1939 года была ўтворана Брэсцкая вобласць. Тэрыторыя вобласці была невялікая, і таму ў 1954 годзе яна была пашырана за кошт раёнаў, скасаваных Баранавіцкай і Пінскай абласцей.